Добрага ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым дабраранку! Сябры, як вы лічыце, якая найхрабрэйшая птушка водзіцца ў нас у Беларусі? Я дакладна не ведаю. Напэўна, хтосьці з драпежных. А ў цябе якія варыянты, разумнік? Я ведаю самую вялікую птушку, якая гняздуецца ў нашай краіне. Гэта арлан белахвост. Размах крылаў яго амаль 2,5 метры. Ого, сапраўды гігант. Прычым па выглядзе вельмі небяспечна. Ён драпежны, Лесік? Так, Вераніка. Бррр, уяўляю, як непрыемна, калі над галавой праляціць такое жахлівае стварэнне. Але вы не адказалі на маё пытанне. Ты пыталася пра найхрабрэйшую беларускую птушку, так, Кася? Так, На гэтае пытанне адказу ў мяне няма. так бы і адразу. Кася, а ты сама ведаеш адказ? Уявіце сабе, ведаю. Тады пазнаём нас хутчэй з самай храбрай беларускай птушкай. Добра, угаварылі. Ну што, ведаеце, як называецца гэтая птушка? Калі не памыляюся, гэта крахаль. Усё ты ведаеш, разумнік. Дык гэтую птушку можна сустрэць у нас, у Беларусі. На жаль, даволі рэдка. Яна занесена ў чырвоную кнігу нашай краіны. Усё правільна, Лесік. Крахаль – вадаплаўная птушка з сямейства качыных. Калі прыгледзецца, можна ўбачыць, што ў крахаля, у адрозненні ад іншых качыных, даволі многа вострых зубоў. Дзюба ў птушкі таксама незвычайная. Бачыце, яна заканчваецца кручком. Крахалі ўвогуле даволі прыгожыя, але нешта я не памятаю, каб вучоныя лічылі іх вельмі храбрымі. Не ведаю, што там вучоныя, а я вось лічу, што птушаняты крахаля самыя храбрыя ў свеце. Чаму ты так вырашыла, Кася? А вы паглядзіце самі. Гэтаму малому усяго 1-2 дні. Хочаш сказаць, ён самая храбрая птушка? Менавіта, ён і яго брацікі і сястрычкі. І чаму ты так вырашыла, Кася? А ты паглядзі сам. Птушаняты-немаўляты, якія яшчэ не ўмеюць лятаць, скачуць з гнязда з такой вышыні. Ого, сапраўдныя парашутысты. І потым храбрыя малыя адпраўляюцца да вадаёма, дзе адразу пачынаюць ныраць і шукаць сабе ежу. Хаця іх гэтаму ніхто не вучыў. Проста качаняты з нараджэння ўмеюць плаваць і ныраць за водарасцямі. Каб скакаць з такой вышыні і плаваць і ныраць амаль з нараджэння, дакладна трэба быць храбрым. Дарослыя крахалі таксама даволі адважныя і мужныя птушкі. Што ты маеш на ўвазе, Лесік? Яны добра пераносяць суровы клімат, таму некаторыя застаюцца на вадаёмах, якія не замярзаюць і зімой. Але крахаль пералётная птушка. Так, Кася, таму большасць усё ж адлятае на зімоўку на поўдзень, але адсутнічаюць крахалі зусім нядоўга. Нядоўга гэта колькі? Адлятаюць птушкі ў вырай у лістападзе, а ўжо ў канцы лютага вяртаюцца ў родныя мясціны. Ну і ну. У лютым яшчэ так холадна. Крахалёў гэта не палохае. Яны першымі з'яўляюцца на вадаёмах і пачынаюць шукаць месцы для гнёздаў. Нічога не скажаш. Вельмі храбрыя і мужныя птушкі з самага маленства. Дзякуй за цікавае знаёмства, Кася. Сапраўды, я пра крахалёў шмат чаго не ведаў. Дзякуй, сяброўка. Я вельмі рада, што вам спадабалася. Што яшчэ цікавага вам расказаць? Кася, табе так спадабалася дзеліцца ведамі, што ты нават на мульцікі забылася? Ой, сапраўды! Дзякуй, што нагадала, Веранічка. Лесі! Зразумеў, уключаю мультфільм. Дзяўчынкі, а ці чулі вы калі-небудзь пра іспанскага танцора? Про якого конкретно? Лесік, у цябе ёсць знаёмы, які выдатна выконвае іспанскія танцы? Давай паклічам яго ў госці. Ён навучыць мяне прыгожым рухам. Ой, я ж так люблю танцаваць. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Кася, іспанскі танцор – гэта не чалавек. А хто? Гіганtsкі ядавіты малюск. Ну і ну. А чаму ён так называецца? Таму што ўсё жыццё праводзіць быццам у танцы. Лесік, я нічога не разумею. Як у малюска атрымліваецца танцаваць? І чаму ён іспанскі?
Дзяўчынкі, калі вам цікава, давайте я раскажу пра гэтую істоту падрабязней. О, яшчэ як цікава. Давай расказвай хутчэй. Ці бачылі вы калі-небудзь іспанскі танец фламенка? Я бачила, яго выконваюць жанчыны ў вельмі прыгожых пунцовых сукенках. Менавіта Вераніка. Хвалі доўгай спадніцы танцоўшчыцы кідаюць налева і направа з такім запалам і энергіяй, што застаецца толькі зачаравана любавацца. Чакайце, а пры чым тут малюск? Пры тым, што ён вельмі нагадвае танцоўшчыцу фламенка. Глядзіце самі. Сапраўды, неверагодная прыгажосць. Так, захапляльнае відовішча. А дзе можна ўбачыць іспанскага танцора? Яркі запал малюска хутка б згас у халодных водах поўначы, таму ён аблюбаваў месцы пацяплей. Танцуе ў Чырвоным моры і трапічных водах Індыйскага і Ціхага акіянаў. Цікава, а якога памеру танцор? Малюскі звычайна не вельмі вялікія. Гэты прыгажун выдзяляецца сярод суродзічаў значнымі памерамі. Дасягае паўметра ў даўжыню. Вялікі, нічога не скажаш. А які ў танцора цудоўны касцюм? Ха! Махры? Проста вачэй не адвесці. Я таксама хачу такую сукенку. Кася, махры, якія упрыгожваюць цела падводнага артэста, не проста элемент прыбранага касцюма. А што яшчэ? Уявіце сабе, жабры. Эфектнымі па жывёла праганяе праз іх ваду, насычаючы цела кіслародам. Як усё прыдумана ў прыродзе. І прыгажосць, і карысць. Але прыгажосць не можа абараніць малюска. Я ведаю, многія яго суродзічы хаваюцца ад драпежнікаў у ракавіны. І праўда. А як ратуецца іспанскі танцор? У яго і тут усё прадумана. Сілкуючыся атрутнымі губкамі, малюск збірае яд. А ён не шкодзіць самому малюску? Ніколечкі. Затое, застаючыся на скуры танцора, джаліць усіх яго непрыяцеляў. Правільна, каб не чапалі такую прыгажосць. Але гэта не адзіны спосаб малюска выратавацца. Чым жа яшчэ абараняецца падводны артыст? Тым, што ўмее рабіць лепш за ўсё, танцам. Як гэта? Вельмі проста. Як толькі адчуе небяспеку, малюск пускаецца ў скокі, элегантна збягаючы ад саперніка. Напэўна, гэта самы прыгожы спосаб выратавання. І самы бяспечны. Пара ўзмахаў мантыі, і іспанскі танцор ужо лунае над донным светам. А ворагі застаюцца з носам. Малайчына, малюск. Яшчэ які. Ворагаў марскі танцор трымае далей. Затое сяброў возіць на сабе. І хто яго сябры? Імператарскія крэветкі. Такое сяброўства выгадна ўсім. Крэветкі з дапамогай малюска перамяшчаюцца, так? І не толькі. Яшчэ атрымліваюць ежу. А танцор, дзякуючы сваім прыхільніцам, пазбаўляецца ад паразітаў. Колькі цудаў захоўвае жывёльны свет нашай зямлі. Лесік, дзякуй, я ў захапленні. На іспанскага танцора можна глядзець бясконца. Але час вяртацца ў добраранак, Кася. Нас чакае не менш цікавае відовішча. Ой, сапраўды, дакладна. Мы даўно мульцік не глядзелі. Але у танцора я абавязкова возьму некалькі урокаў. Возьмеш, Кася, возьмеш. Лесік, хопіць размоў. Давай уключай мульцік. А зараз прапаную пазнаёміцца яшчэ з кім-небудзь цікавым. Ці адправіцца ў падарожжа. Не, Кася, будзем развітвацца, бо, на жаль, час нашай праграмы выйшаў. Сябры, няхай гэты дзень пройдзе цёпла і цудоўна. Карысна і паспяхова. А самае галоўнае – весела. А зараз нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку у нашым добраранку. Не праспіце, і ў падарунак ад Касі яшчэ адзін мульцік, глядзіце, а потым па справах бяжыце.